Гомельскія пажарнікі. Росквіт крыміналу па ўсёй Беларусі прыйшоўся на 90-е гады. Па буйных гарадах і абласных цэнтрах дзейнічала шмат арганізаваных злачынных груповак, банд і крымінальных аўтарытэтаў. Хваля не абышла і Гомель, запалохванне, збіццё, гвалт, забойства і здзейкі. Адной з гомельскіх банд была Марозаўская, самая крывавая арганізаваная злачынная групоўка. Менавіта яна змагла падпарадкаваць сабе іншую, самую буйную па колькасці злачынную групоўку Гомеля – пажарнікаў. Вітаем, гэта другі сезон падкаста «Галаваломка на палатно». Банда пажарнікаў пачала фарміравацца ў Гомелі ў пачатку 90-х гадоў, прыкладна ў адзін час з іншымі злачыннымі групоўкамі. У прыбытковым на той момант для крыміналу горадзе аб'ядналіся 3 хлопцы – Гена, па мянушцы пажарнік, Олег, па мянушцы З'ян і Валік, па мянушцы Вялікі. Геннадзь Бярэзін атрымаў свой пазыўны не проста так. У юнацтве ён займаўся пажарна-прыкладным шматбор'ем і нават стаў майстрам спорту. Яго мянушка стала назвай для яго банды, хоць сам Геннадзь не быў яе аднаасобным лідарам. Цікава і тое, што падчас ператрусу ў кватэры Бярэзіна знайшлі калекцыю відэакасет і кніг з біяграфіямі вядомых гангстараў, на якіх ён, хутчэй за ўсё, хацеў быць падобным. Іншы лідар, Валянцін Шкурко, рос у сям'і дырэктара школы. У маладосці служыў ва ўнутраных войсках падчас карабахскага крызісу і трапіў на вайну. Пасля войска атрымаў адукацыю юрыста ў гомельскай ВНУ. Быў старшым лейтэнантам падраздзялення аховы. Больш за іншых у групоўцы па сваёй жорсткасці вылучаўся Олег Чыркоў. Ён нарадзіўся ў вёсцы Бярозкі пад Гомелем. Працаваў у падраздзяленні аховы, але нядоўга, таму што хлопцы звольнілі за дыскрэдытуючыя паводзіны. Групоўка пачала дзейнічаць у 94-м годзе на цэнтральным рынку, галоўнай гандлёвай кропцы Гомеля. Велізарны крыты павільён з прадуктамі, сотні намётаў, кіёскі і тысячы прадпрымальнікаў. Геннадзь працаваў на рынку грузчыкам, а потым далучыўся да групы рэкеціраў, якую кантраляваў Капцюр. За сваёй алкагольнай залежнасці Капцюр не змог доўга заставацца моцным аўтарытэтамі і таму сышоў на другі план. Новымі жорсткімі лідарамі на нейкі час сталі пажарнік, З'ян і Вялікі. Да іх далучыліся і іншыя дзёрзкія хлопцы. Сама арганізацыя мела выразную структуру і дзялілася на брыгады, кожная з якіх адказвала за пэўны кавалак працы. Напрыклад, члены адной кантралявалі рынак, другой – валютчыкаў, трэцяй – прастытутак, чацвёртай – бізнес і гэтак далей. Асноўным відам дзейнасці быў рэкет. На рынку брыгадзе плацілі армяне, азербайджанцы, в'етнамцы, узбекі, а тых, хто выступаў супраць, пагражалі, запалохвалі, у асобных выпадках аблівалі кіслатой. На планёркі лідары банды збіраліся ў барах ля цэнтральнага рынку, а крыху пазней з'явілася штаб-кватэра, офіс фірмы «Саціс» з мэбляй, камп'ютарнай тэхнікай, відэаназіраннем і узмоцненай аховай. Акрамя рынку пажарнікі кантралявалі сферу інтымных паслуг Гомеля. За гэты кірунак адказваў нехта па мянушцы Бык. Пад яго кіраўніцтвам у гасцінічным комплексе турысты на трасах, якія вядуць з Гомеля, працавала мінімум 40 прастытутак. Для работніц існавалі правілы не ўжываць алкаголь на працоўным месцы, не красці ў кліентаў, не атручваць клафелінам і не прапускаць працу без паважных прычын. Большасць дзяўчат, сярод якіх былі і непаўналетнія, прыязджалі ў Гомель з вёсак. Яны здымалі кватэры, знаёміліся з мужчынамі, якія падказвалі, дзе можна зарабіць грошы. Напрыклад, недалёка ад прыпынкаў Лагавая і Сонечная можна было атрымаць 10-15 тысяч рублёў у залежнасці ад віду аказаных паслуг. Бандыты, якія кантралявалі дзяўчат, збіралі выручку штодня. А тых, хто не пагаджаўся, вывозілі ў лес, збівалі, гвалтавалі, збіралі грошы і іншыя каштоўныя рэчы. Для гэтага пажарнікі выкарыстоўвалі драўляныя клюшкі і біты, якія заўсёды вазілі з сабой у машынах. Часам члены групоўкі прапаноўвалі ахвярам самім выбраць прадмет для катаванняў. У халодную пару года дзяўчат маглі вывесці да прыгарадных вадаёмаў і прымусіць хадзіць па лёдзе. Акрамя таго, у многіх ахвяр засталіся на целе асаблівыя меткі. Бандыты тушылі аб дзявочыя цела цыгарэты і забаўляліся. Дзве ахвяры пажарнікаў працавалі ля прыпынку Лугавая. У адзін з вечароў да дзяўчын пад'ехалі члены групоўкі Валерый Рыхцікаў і Олег Грамыка і павезлі іх у лес. Там Рыхцікаў дастаў нож і патрабаваў, каб дзяўчаты працавалі на яго і плацілі па $10 штодня. Затым хлопец прыставіў нож да шыі адной з дзяўчын і сказаў, што заб'е і пакіне на гэтым месцы пад камнем. Ахвяра пагадзілася, пасля чаго я пасадзілі ў машыну і прывезлі да быка. Па дарозе ў машыне папярэдзілі, каб рабіла ўсё, што загадваюць, і прытушылі каля грудзей цыгарэту. У кватэры, куды мяне прывезлі, спачатку збілі, а потым 5 незнаёмых хлопцаў гвалтавалі па чарзе з 10 вечара да 4 раніцы.
Праз некалькі дзён мяне адвезлі ў Маскву для занятку прастытуцыяй. Мне адтуль адразу ж удалося ўцячы. Я вярнулася ў Гомель, ўжо на наступны дзень выйшла на Лугавую. Мяне ўбачылі Рыхціку і Грамыка і зноў запатрабавалі плаціць па $10. Прыйшлося пагадзіцца. Я прасіла іх не гаварыць быку пра тое, што вярнулася з Масквы. Потым я памяняла месца працы і стала займацца прастытуцыяй на Сонечнай. Пажарнікі знайшлі дзяўчыну, адвезлі ў лес, збілі драўлянай біты, забралі грошы і тэлефон. Пасля гэтага ахвяра напісала заяву і аднесла ў апорны пункт міліцыі. На наступны дзень да яе прыехалі Рыхціка і Грамыка. Пасадзілі ў машыну і адвезлі ў лес, дзе паказалі тую самую заяву. Затым бандыты дасталі біту, распранулі дзяўчыну, згвалцілі, разанулі ножом па грудзях і адвезлі дадому. З жанчын, якія пажадалі па сваёй волі сысці з працы, пажарнікі запатрабавалі ад $500 до $1000. Былі таксама і элітныя прастытуткі, якія працавалі ў гасцініцы «Турыст». Сумоўе на працу праводзіў сам бык. Ён ацэньваў дзяўчыну і знаёміў яе са старэйшай прастытуткай. Самай галоўнай была Тацяна Процкая, якой астатнія дзяўчаты павінны былі аддаваць 50% свайго заробку. Гэтыя грошы Процкая перадавала быку. За пасрэдніцкія функцыі раз на тыдзень кожная дзяўчына плаціла ёй па $5. Гадзіна працы гасцінічнай прастытуткі каштавала $30, дзве 50. За ноч бралі па 100. Прастытуткі працавалі кожны дзень з 10 вечара до 4 раніцы. Адпачывалі яны толькі па нядзелях. Кожная з іх прыносіла даход у сярэднім $600-700 ў месяц. Пажарнікі маглі спакойна адабраць любую маёмасць, якая ім падабалася. Напрыклад, у вядомага бізнесмена пажарнікі аднялі дрэваапрацоўчы завод, проста пагразілі праследраваць яму дрылём каленную чашачку. На заводзе ў той час працавала 200 чалавек. Грошы пажарнікі вкладвалі ў дарагія машыны, нерухомасць і легальны бізнес. Члены групоўкі вымагалі грошы з таксістаў. Напрыклад, аднаго з бандытаў, Владзіміра Арманюка, затрымалі пасля таго, як ён спрабаваў выцягнуць з таксіста $200 за заступніцтва. Акрамя кантролю над таксістамі, прастытуткамі і прадпрымальнікамі, пажарнікі займаліся іншымі вымагальніцтвамі. Яны кралі каштоўныя рэчы ў ахвяр, а пасля запужвалі іх. Быў выпадак, калі адзін чалавек выпадкова разбіў машыну аднаго з бандытаў, і яго закрылі ў падвале і патрабавалі кампенсацыю, кідаючы ў яго петарды. Пажарнікі пастаянна знаходзілі сабе новых работнікаў. У крымінальных заданнях удзельнічалі нават падлеткі. А вось пры сустрэчы самай крывавай групоўкай Беларусі ў 90-х, Марозаўскай, пажарнікі далі задні ход. Марозаўцы захапілі сваіх сапернікаў і прывезлі ў загарадны дом каля вёскі Рудня-Споніцкая Веткаўскага раёна. Там, пасля жорсткага дыялогу, пажарнікі прызналі ўладу марозаўцаў і сталі адлічваць грошы ў абшак. Канец дзейнасці пажарнікаў паклалі ў 2004 годзе. У верасні распачалі першую крымінальную справу, а ў лістападзе 2005 года пачалі судзіць амаль 30 удзельнікаў. Іх прысудзілі да пазбаўлення волі на тэрмін ад 3 да 14 гадоў. Галоўных на той момант Бярэзіну, Чыркову, Вячаславу Лісенштейну і яшчэ некалькім членам банды ўдалося ўцячы. Беларускія праваахоўнікі накіравалі ў Інтэрпол дакументы аб вышуку 22 падазраваных у сур'ёзных злачынствах на Гомельшчыне. У выніку з'яна і пажарніка затрымалі спецназаўцы дэпартамента па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і тэрарызмам МУС Расіі ў Маскве. Чыркову і Бярэзіну далі па 19 гадоў пазбаўлення волі, Лісенштейну 17 гадоў. Саўдзельнік Валентин Шкурко ў пэўны момант адкалоўся ад банды і вёў афіцыйны бізнес у Бранску. Яго таксама знайшлі і асудзілі на 15 гадоў. У сакавіку 2007 года злавілі яшчэ аднаго пажарніка Алега Ганчарова па мянушцы Ганчарык. Мужчына хаваўся ў адной з вясковых хат у Гомелі. Яму далі 15 з паловай гадоў зняволення. Гамельчаніна Александра Мядзведзева затрымалі ў Маскве за захоўванне наркотыкаў. Ён адбыў пакаранне ў Расіі, затым вярнуўся ў Беларусь. У 2014 годзе атрымаў за вымагальніцтва 7 гадоў пазбаўлення волі. Суды над пажарнікамі праходзілі за зачыненымі дзвярмі. Прадстаўнікоў СМІ пусцілі ў зал судовага пасяджэння толькі для таго, каб зрабіць фотаздымкі. Некаторыя пажарнікі атрымалі малыя тэрміны, паспелі выйсці на волю і зноў здзейснілі злачынствы. Паводле інфармацыі Губазіка, у 2015 годзе яшчэ 6 злачынцаў знаходзіліся ў міжнародным вышуку. Адзін з пажарнікаў, Алексей Літвінаў, мог хавацца ў Швецыі. Анатоль Сусолкін ва ўкраіне. Ігора Кулеўскага бачылі ў Тульскай вобласці, Владзіміра Пятрова ў Польшчы, Германіі і Іспаніі. Дзякуй, што слухалі гэты эпізод галаваломкі, і мы і заканчваем другі сезон. Ужо ў гэтым снежні выйдуць нашы традыцыйныя калядныя спецвыпускі. Да сустрэчы!